Адзін кубік. Ой, прывітанне, сябры. Цікава даведацца, што я раблю? Я хачу зрабіць высокую-высокую вежу. Так, мой аўтамабільчык, яго кіроўца Топа вітае ўсіх. Асцярожней, Топа! Топа! Ой. Вось табе і прывітанне. Ой, Яначка, прабач, але ж я не знарок. Эх, а ўсё так добра пачыналася. Думаеш, ну было б з-за чаго хвалявацца. Ды я гэтую вежу з самай раніцы будавала, а ты... Эх. А я зараз табе за некалькі хвілін назад усё вярну. Лічыш, гэта так проста? Ды раз, два, і ўсё будзе гатова. Пачакай, я зараз... Вот. Топа, асцярожней! І вада! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, можа, дапамагу? Сядай акуратна, а я прыбяру. Як жа ты так? Ой, ну як зачапіўся. Так можа, я табе іншы кубачак зараз прынясу? Ага, дзякуй. Ой, Ось о, тут на, вытру. трымай. Ой, ой. Топа, ледзь не разбіўся. О, пашанцавала. Ай, не тое слова, бо гэта ж Феечкін любімы кубачак. Ой-ой-ой-ой, я бедны, я бедны. Ой-ой-ой. Ты чаго? Ён жа не разбіўся. Ой, няшчасны, я няшчасны. Топа, лапка баліць ці галава? А нічога ў мяне не баліць. Не? Тады чаго ты? Бо я нязграбны. Ой, ды хто табе такое сказаў? Сам ведаю. Ой-ой-ой. Ну, падумаеш, разламаў, разліў. Ну, з кім не бывае? Ні з кім, акрамя мяне, непаваротлівага мядзведзіка. Ды з усімі такое можа здарыцца. Аднак толькі пра мішку кажуць, нязграбны ды касалапы. Ой. Прывітанне, мае маленькія сябры. Прывітанне, Феечка. Топа. О, нешта сур'ёзнае здарылася? Ды не. Не? Тады ў чым прычына надыходзячага патопу? Ой-ой-ой-ой. Ну, вось я яму кажу, ну зламаў, ну разліў, і што з таго? А ён усё адно нязграбны я, ды касалапы я. Зараз усё зразумела, ў чым справа. Феечка, і не думайце мяне супакойваць, не дапаможа. А я ўсё ж такі паспрабую. Гэта толькі ў казках кажуць, што мядзведзікі нязграбныя ды касалапы. На самой справе гэта зусім не так, і я зараз гэта дакажу. Ну, Так. паспрабуйце, паспрабуйце. Чакайце. Так, буры мішка. Во, знайшла. Буры мядзведзь гэта велізарны і моцны звер, які валодае неверагоднымі здольнасцямі. О, чуеш, Топа, неверагоднымі. Слухайце далей. Вы, мішкі, лічыцеся аднымі з лепшых хуткабежцаў сярод усіх звяроў. І што, нават з машынай яны могуць паспаборнічаць? О, яшчэ як, бо разганяюцца мядзведзі да 60 кіламетраў у гадзіну. Феечка, а вы не жартуеце? Не, калі штодня трэніравацца. А яшчэ мішкі цудоўна плаваюць. О, я таксама вучуся плаваць. Неправільна робіш. Падчас воднай прагулкі дарослы мішка можа праплыць і 5, і 6, і нават 7 кіламетраў. Ого! Колькі у вас, у мядзведзікаў, выдатных здольнасцей! І гэта далёка не ўсё. Востры зрок, тонкі слых і вельмі добры нюх. Гэта пра вас, пра мядзведзікаў. Няўжо мы такія таленавітыя? Вы такія! Вось паслухай, твой сваяк у лесе можа ўнюхаць мёд за 8-9 кіламетраў, а за 5 пачуць гудзенне пчол. І не дзіўна, бо мядзведзі ж вядомыя ласуны да мёду. А чаго здзіўляцца? Нас ласунамі называюць таму, што мы заўсёды ведаем, дзе знайсці мёд. І гэта праўда. Да таго ж мядзведзі вызначаюцца добрай памяццю. Асабліва, калі схавалі цукеркі ці. пернікі. Ой, ой, ой. Ну, гэта ў калыханцы. А вось у лесе мішкі памятаюць усе ягадныя і грыбныя месцы. Топа! І ты маўчаў? Эх, феечка, рассакрэцілі вы мяне. Ды я проста пералічваю твае здольнасці. А яшчэ вы, мішкі, смелыя і адважныя, разумныя, цікаўныя, спрытныя і вясёлыя. Топа, Топа, што з табой? Пачакай, пачакай. Янка, ты нічога не адчуваеш? Не, а ты пра што? О! Ага! Ты пра што? А вось пра што! Атрымліваецца, праўда пра мядзведзікаў пішуць. А ты сумнявалася. Я не, а вось ты? А я таксама, дзякуючы нашай феечцы, больш у здольнасцях сваіх не сумняваюся. Малайцы! Ну, калі мы ва ўсім разабраліся, давайте глядзець мультфільм. І ласавацца цукеркамі. Так, задавальненне. Ой, дзякуй вам, феечка, і за вечар цікавы, і за цукерачкі смачныя. Няма за што. Ну, а зараз? Памятаем, памятаем. Чысцім зубкі. Мыем тварыкі і лапкі. Бацькоў цалуем і ў ложачкі адпачываць бяжым. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай усім ночы. І салодкіх сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.